Добрый вечер, сябры. Як пройшов ваш день? Цудоўна кажаце? Я так за вас рады. Мне падабаецца, калі справы ва ўсіх ідуць добра. Бо ў мяне, шчыра кажучы, справы дрэнныя. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Буслік. Прывітанне, Рыся. Ма, Буслік, а ты зноў сумуеш? Што ў цябе за натура такая? Чаму твае вочы заўсёды на мокрам месцы? Мае вочы не на мокрам месцы, а на тварыку, дзе і павінны быць. А тварык сухі. Так што не выдумляй, Рыся. Буслік, вочы на мокрым месцы – гэта проста выраз. Так кажуць пра тых, хто ўвесь час сумуе і заўсёды гатовы заплакаць. А гэта пра цябе, Буслік. Не зусім я не заўсёды гатова заплакаць. Я ўвогуле ніколі не сумую без прычыны. Цікава, якая ў цябе сёння прычына для суму? Не скажу. Маў, не скажаш, бо прычыны няма. Ёсць. Няма, ты просто плакса і нытик. І ніколечкі я не нытик. Просто скардзіцца не люблю. А прычына майго сённяшняга суму, між іншым, вельмі падобная да цябе, Рысечка. Ну і прыдумаў. Прычына падобная да мяне? Хочаш сказаць, у цябе ёсць яшчэ адна знаёмая рысь? Рысі няма, але ёсць знаёмая дзяўчынка. І што? Яна такая ж задзіра, як і ты. Мо, Буслік, гэта я задзіра? Хочаш мяне пакрыўдзіць? Ой-ой-ой-ой, не хачу я нікога пакрыўдзіць. Прабач, Рысечка, я зусім не тое хацеў сказаць. Мне і так сварак хапае. Вось ужо лепей. Пазнаю нашага Бусліка і прабачаю. А зараз давай разбірацца, што там у цябе адбылося і пры чым тут дзяўчынка. Рыся, можа, не трэба разбірацца? Мне сорамна пра гэта расказваць. Буслік, мы ж з табой сябры, так? Сябры. Значыцца, ты можаш усё мне расказваць. Давай, не саромейся, Рмоў. Ну, справа ў тым, што ў мяне ў двары ўвесь час крыўдзіць дзяўчынка. Гэта як? Ну, яна дражніцца, абзываецца, іншым разам нават штурхаецца і б'ецца. Рмоў, як непрыемна. Ну і дзяўчынка. Зразумела, што яна нявыхаваная, але ж я не магу біцца і дражніцца ў адказ. Сапраўды, хлопчыкам дзяўчынак крыўдзіць нельга. А што ж табе рабіць? Вось і я не ведаю, таму і сумую. Буслічак, затое я ведаю, як табе дапамагчы. І як? Давай я з гэтай дзяўчынкай пагавару. Скажу, што ты мой сябар і што цябе крыўдзіць нельга. Ой, не, Рыся, дзякуй, вядома, але калі ты, дзяўчынка, уступішся за хлопчыка, мне будзе так сорамна. Ой. Ну, тады я не ведаю, чым табе дапамагчы, Буслік. Ой. А, Б, В, Г, Д, Е, сустракайце ўсе мяне. Добрый вечар, сябры. О, прывітанне, Коска. Добрый вечар, Рмал. Як добра, што ты з'явілася. Нам твоя дапамога патрэбна. Заўсёды рада дапамагчы маім сябрам. Нешта здарылася. Яшчэ як здарылася, Рмал. Бусліка ў двары крыўдзіць дзяўчынка. Як крыўдзіць? Ну, яна дражніцца, абзываецца. Давай працягвай, Буслік. Яшчэ яна час ад часу штурхаецца. І нават б'ецца, Рмал. Уяўляеш, Коска? Ого, Буслік, дык у цябе сур'ёзная праблема. Ага, а дражніцца і біцца ў адказ мне нельга. Выхаваныя хлопчыкі ж не павінны крыўдзіць дзяўчынак. Малайчына, Буслічак, усё так, але з правілаў бываюць выключэнні. Якія? Раскажы, Коска. Першаму крыўдзіць, а тым больш біць дзяўчынку, вядома, нельга. Думаю, што нашыя гледачы гэта ведаюць. Нават тую, якая дрэнна сябе паводзіць, Рмал? Нават тую. А калі дзяўчынка сама нападае і крыўдзіць, абараняцца можна і нават трэба. А як абараняцца? Ну, спачатку варта паспрабаваць не звяртаць на задзіру ніякай увагі. А калі нявыхаваная дзяўчынка спрабуе ўтварыць? У такой сітуацыі не сорамна і ўцячы, а на бягу можна сказаць: я з табой больш не гуляю, ты б'ешся. Ну, вось гэты варыянт мне падыходзіць. Рмал, а калі задзіра не супакоіцца? Тады трэба папярэдзіць яе і сказаць, што калі ты не перастанеш біцца, я адкажу. Ага,
папярэдзіць. Запомню. А калі і гэта не дапаможа? Ой, ну, тады застаецца крайні варыянт. Даць здачы? Ой, не ўпэўнена, што ў мяне атрымаецца. Што ты, Буслік, біцца нельга, тым больш з дзяўчынкай. Спадзяюся, што слоў табе будзе дастаткова. Коска, а можа камусьці з дарослых пагаварыць з бацькамі дзяўчынкі-задзіры? Ну, калі Буслік не дамовіцца з крыўдзіцельніцай, гэта трэба зрабіць абавязкова. Ой, тады атрымаецца, што я беда. Буслік, ябеды скардзяцца ўвесь час і амаль без сур'ёзных прычын. А калі цябе ўвесь час крыўдзяць і не даюць спакойна гуляць, гэтага дастаткова, каб расказаць усё бацькам. Прмаў, зразумелі, сябры? Значыць, спачатку я паспрабую дамовіцца, а потым папярэджу, а калі задзіра не супакоіцца, я папрашу дарослых мне дапамагчы. Правільна, маленечкі. Коска, дзякуй, ты мяне проста выратавала. Я вельмі рада, што змагла дапамагчы. Думаю, твае парады будуць вельмі карыснымі для ўсіх гледачоў. Прмаў, а зараз, калі ўсё высветлілася, можа, паглядзім мульцік? Мульцік? З задавальненнем. Ой, мультфільм, сябры. А зараз, сябры, час мыць тварыкі, чысціць зубкі. І адпраўляцца ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Прмаў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.